Кинотэатры Мя Калініна можна лічыць праваперайемнікам. Першы на тэрыторыі рэгіёна кінозалы, а якая ў 1912 годзе адкрылася пры гасцініцы Савой. Тое памяшканне, дарэчы, захавалася да нашага часу і зараз лічыцца малой залай кінотэатра. У бліжэйшы час у ёй плануецца зрабіць рамонт па лепшых еўрапейскіх стандартах. Пакуль жа ўся ўвага вялікай зале, дзе не проста заменілі ўсе крэслы і нават стварылі два спецыяльныя рады для VIP-гледачоў і закаханых, але і ўсталявалі экран агульнай плошчы ў 200 квадратных метраў, самы вялікі сярод кінатэатраў Беларусі. Чарговы этап рэканструкцыі фае, якое было пабудаванае ў 1968 годзе, за ўласныя сродкі і па ўласным праекце яму надалі прынцыпова новы выгляд. Каб гледачы адразу разумелі, яны трапілі ў казку, ці дакладней, у кінаказку. Когда человек идет в кино, когда он сделал свой выбор посетить тот или иной кинотеатр с просмотром фильма, он хочет попасть в сказку. В сказочный мир иллюзий, в зазеркалье. Поэтому у нас и колонны оформлены зеркально, плитка зеркальная вся, пол в таком вот виде. 16 снежня у адноўленым фае кінатэатра імя Калініна установяць новагоднюю ёлку. А днём раней, падчас прэм'еры новай стужкі, з абноўленым інтэр'ерам змогуць азнаёміцца жыхары горада. Пры гэтым у адміністрацыі камунальнага унітарнага прадпрыемства «Гомель кінавідэапракат» запэўніваюць. Гэтым кінатэатрам развіццё кінасеткі ў рэгіёне не абмяжуецца і агучваюць планы на наступны год. Мы прорабатываем сейчас возможность приведения в порядок кинотеатра «Восход» в городе Добруши, открытие кинозала, такого многопрофильного небольшого кинозала в городе Ветке, завершение работ в малом зале кинотеатра «Восход» города Житковичи. Поэтому, в общем-то, планы есть, и будем надеяться, что экономическая ситуация нам позволит их реализовать. Олеся Сюрова, Ольга Коновалова, Йоген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».